У кожнага з нас ёсць свая малая радзіма. Той куток, дзе мы нарадзіліся, дзе жывуць нашы бацькі, дзядулі і бабулі, сябры, дзе знаходзіцца бацькоўская хата. Тут з маленства складаюцца першыя ўражанні аб навакольным свеце, і адбываецца гэта праз знаёмства з традыцыямі свайго рэгіёна. Любіць, а тым больш паважаць, можна толькі тое, што добра ведаеш. І толькі той, хто ведае гісторыю свайго краю, традыцыі можа стаць сапраўдным грамадзянінам і патрыётам сваёй краіны. Калінкавіцкі раён Гомельскай вобласці – самабытны куток беларускага Палесся. Сапраўднымі брэндамі калінкавіцкай зямлі з'яўляюцца Юравіцкі мужчынскі манастыр, дзе на працягу стагоддзяў захоўвалася цудатворная міласэрная ікона Божай Мацеры Юравіцкай, стэнка першабытнага чалавека. Гэтыя аб'екты ўнесены ў дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей. Таксама ў нас праводзіцца рэспубліканскі фестываль народнага гумару «Аўцюкі». А ёсць у Беларусі асаблівыя каштоўнасці, што адрозніваюць наш народ ад іншых народаў. Гэта нашы звычаі, абрады, святы, рамёствы, нацыянальныя стравы. Усе яны вартыя таго, каб іх зберагчы і прэзентаваць свету. У дзяржаўны спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь унесены і нематэрыяльныя элементы культурнай спадчыны нашага раёна. Гэта стравы з таркаванай бульбы. Тэма нашага праекта паўстала нечакана, калі аднойчы на занятках нашага аб'яднання па інтарэсах мы пачалі размову пра стравы беларускай кухні. Менавіта тады наш кіраўнік Наталья Васильевна пазнаёміла нас з артыкулам «Цыбрыкі па-казовіцкі або ёхаўскія цыбрыкі», які быў надрукаваны ў раённай газеце «Калінкавіцкія навіны». І адгэтуль пачалася наша работа над праектам «Смачна есці. Каштоўнасці малой радзімы». Праект быў створаны з мэтай вывучэння рэгіянальных асаблівасцей прыгатавання і ўжывання страў з таркаванай бульбы. Спачатку мы наведалі цэнтральную раённую бібліятэку, дзе пазнаёміліся з блюдамі нацыянальнай кухні. Асаблівую ўвагу надалі стравам з таркаванай бульбы. Даведаліся аб гісторыі з'яўлення бульбы на тэрыторыі Беларусі і як яна стала другім хлебам для беларусаў. Далей мы адправіліся з экскурсіяй у Калінкавіцкі дзяржаўны краязнаўчы музей. Лепш адзін раз убачыць, чым 100 разоў пачуць. Тут мы знайшлі адказы на пытанні, якія ў нас узнікалі ў час набыцця інфармацыі. Наступны этап нашага праекта атрымаўся найбольш яркім, цікавым і запамінальным. Мы завіталі ў вёску Казовічы Калінкавіцкага раёна Гомельскай вобласці, каб пазнаёміцца з нематэрыяльнымі гісторыка-культурнымі каштоўнасцямі нашага раёна. І гэта будуць стравы з таркаванай бульбы. Нас гасціна сустрэлі святочнай песняй. Гэта быў вельмі хвалюючы для нас момант. Гуляют кони у реки, бежит водица из колодца. Дай Бог вам счастья, земляки, дай Бог вам счастья, земляки, дай Бог вам счастья, земляки, дай Бог! Потым Любоў Уладзіміровна Савіцкая, загадчыца сельскага дома культуры, разам са сваімі супрацоўнікамі правялі для нас майстар-клас па прыгатаванню страў з таркаванай бульбы, хапуноў, дзюруноў з сырам і цыбрыкаў. Сапраўдныя гаспадыні падзяліліся сакрэтамі прыгатавання гэтых яств. Нездарма яны ўвайшлі ў спіс гісторыка-культурных нематэрыяльных каштоўнасцей Рэспублікі Беларусь. Вы таксама паспрабавалі паўдзельнічаць у працэсе прыгатавання і справіліся паспяхова. Для дэгустацыі нам былі прапанаваны стравы, прыгатаваныя па старадаўнім рэцэптам, якія перадаваліся ў сям'і з пакалення ў пакаленне. Мы спрабавалі бабку, калдуны, голубцы з бульбай, хапуны, дзюруны з сырам, бульбяную кішку і цыбрыкі. Было вельмі смачна, але з усіх страў нам больш за ўсё спадабаліся цыбрыкі па-казловіцкі. Кожны з нас частаваўся імі ўпершыню. Шчыра падзякаваўшы, мы адправіліся дадому, каб самім прыгатаваць гэтую дзіўную і смачную страву – цыбрыкі па-казловіцкі. А далей мы, удзельнікі праекту, правялі майстар-клас па прыгатаванню цыбрыкаў для навучэнцаў Цэнтра творчасці, каб пазнаёміць іх і пачаставаць такой простай, вельмі смачнай стравай.
Работа над гэтым праектам дазволіла нам пазнаёміцца са стравамі з таркаванай бульбы, заклала падмурак для далейшага вывучэння здабыткаў Калінкавіцкага раёна. Паважаць і ганарыцца сваёй гісторыяй, культурай і традыцыямі – важны арыентыр для нашай будучыні.